Ты сёння паводзіла сябе проста непрыстойна. Навошта было казаць пры ўсіх, што ты сама аплаціла паездку? Мая мама глядзела на мяне так, нібы я ўвогуле не магу абяспечыць жонку. Я проста адказала на прамое пытанне тваёй маці. Я не казала гэта з гонарам. Я проста канстатавала факт. Ты зрабіла гэта, каб мяне прынізіць. Наш шлюб цяпер выглядае як нейкая фікцыя. Калі жонка робіць усё і дэманструе сваю поўную незалежнасць, людзі думаюць, што мужа ў яе проста няма, ці ён нікчэмнасць. Ты сур'ёзна хочаш, каб яны пра нас так думалі? Я не суадношу сваю каштоўнасць з тым, што падумае пра мяне твая маці. Я не збіраюся хлусіць пра свае поспехі, каб ты адчуваў сабе моцным за мой кошт. Значыць, табе ўсё роўна на наш статус і на мяне. Мне не ўсё роўна на цябе, але мне не ўсё роўна і на сябе. Калі твая самаацэнка трымаецца толькі на тым, што я ад цябе залежу і маўчу, гэта праблема не маёй працы. Гэта праблема нашых адносін.